Сын Божий, виданий у руки грешних, перед судом Йон, як злочинця став. Пілат не ведає, що Бога судить, хоч відчуває правду і любов. Та кожен раз, коли ми дзьорзка судім, хоч і не знаєм часом правди всьой, як той Пілат тоді ми поступаєм, що осудів невинного на смерть. Як той Пілат тоді ми поступаєм, що осудів невинного на смерть. Бере Пан Єзус криж собі на плечі, бо Йон приймає, що Гайцець дає, каб за грахи людські я стать ахвярай, бо діля гетага прийшов на світ. Калі ми криж свой так, як Йон приймає, з любов'ю вірно до конца несем, каб з крижам збавці про свой криж з'єднаться, тоді Йон нас у неба приведе, каб з крижам збавці про свой криж з'єднаться, тоді Йон нас у неба приведе. Йон на землю упав з великим болем, а криж притиснув тварда каменю. Невдячний криж, який ж ти тяжкий, твердий, ніби та зроблений з людських граков. Лежить Син Божий каля ног безбожних, з пагардой кати на Його глядять. Має грахи сяродня людской злості, гнятуть Збавителя у пыл і прах. Має грахи сяродня людской злості, гнятуть Збавителя у пыл і прах. Шлях на Голгофу в болі і самоті, серед блюзнерства, сміху і зневаг. Однак Христова серця відчуває присутність Матері і Її любов. Та
так як Марія, я хочу бути побач з тобою, Єзу, каб твой боль відчуть. Так як Марія спочувать і сьогодні, тому хто побач тяжкі криж несе. Так як Марія спочувать і сьогодні, тому хто побач тяжкі криж несе. Спаткав Христа Симон Киринеянин, Його примусили понести криж, хоч неохотно помагав спочатку, всім серцем потім Бога полюбив. Так як Симон, я часом збунтований, коли примушений робить добро, а як змогу терпливо покориться, я вдячний Богу, що Йон дав мені шанс, а як змогу терпливо покориться, я вдячний Богу, що Йон дав мені шанс. Ніхто не зможе описати спокути, які я збавця в серці перенес. Вимовний жест послуха Вероніки, що чула боски витирає твар. На білій хусті твар не рукотворний, адлюстравав Бог, каб запомнив світ, що перенес Пан на шляху крижовим, і як потрібна чулась серця міць, що перенес Пан на шляху крижовим, і як потрібна чулась серця міць. Біч подганяє, знов йон спотикнувся, поцалував ще раз пил земний, бо сам казав, що хоче випіть келіх, покути келіх, що дає Айцець, як океан бездонний і безмірний. Так гэты келіх кары за грахі, што за правіны нам прыняць належыць, а ён бярэ адказнасць на сябе. Што за правіны нам прыняць належыць, а ён бярэ адказнасць на сябе. Thank you.
Жанчыны плачуць у сваім бяссіллі, несправедлівасці ім не стрымаць, бо моцным свету гэтага здаецца, што ім дазволена жыццё забраць. Не надо мною плачце, а над тымі, то Богу месца ў сэрцы не дае. Калі ўпарта каяцца не будуць, напэўна згінуць у грахах сваіх. Калі ўпарта каяцца не будуць, напэўна згінуць у грахах сваіх. Ён зноў павалены цяжарам крыжа і абдымае нібы ўсю зямлю. Яна натолена людскім цярпеннем, крывёю Авеля і малых дзяцей. Ні хараства ў ім, ні прыгажосці, людьми зняважаны, адрынуты. Ён на сябе узяў цярпенні нашы, за беззаконні нашы зранены. Ён на сябе узяў цярпенні нашы, за беззаконні нашы зранены. Вось і Галгофа, вось гара ахвяры, жахлівы від для ўсіх, хто з ім прыйшоў. Але ён прагне, каб айцу, што ў небе, узнагародзіць за грахі людзей, каб караля прынізіць і зняславіць. Зрываюць каты вопратку з яго, аднак Христова годнасць і нявіннасць тых засароміць, што так любяць грэх. Аднак Христова годнасць і нявіннасць тых засароміць, хто так любяць грэх. Крыж як алтар, а Єзус як баранок, што на алтар, каб заколоць, кладуць. Дає прабіць свае ён руки і ногі, бо сам хацеў за грэх адплатай стаць. Хто зразумець Христа намеры зможа, каму адкрыецца, што ў сэрцы меў, той, хто вятры і мора супакойваў, безабаронны, як ягнё ляжыць, то
той, хто вятри і мора супокоював, беззаборонний, як ягньо лежить. Калі узвышан буду над зямлёю, я да сябе тады ўсіх прыцягну, вярнуцца да майго айца народы, праслаўлен буду я з айцом навек. Ён перад смерцю моцна ўсклікае, айцу у руки дух свой отдає, Христова смерть перемагає пекла, Христова смерть перемагає грех, Христова смерть перемагає пекла, Христова смерть перемагає грех. Здымаюць з крыжа ўжо Христова цела, збалелай маці сына аддаюць, найпрыгажэйшая дзіця для свету, дала яна яго ж адкінуў люд, найбольш жахлівае злачынства свету, саму любоў забіць і прыгажось. У свеце больше не было пакуты, чым невыносны сэрца маці боль. У свеце больше не было пакуты, чым невыносны сэрца маці боль. Яны пад крыжам да канца стаялі, любоў мацнейшая, чым смерць сама. Апостал Ян, Марыя Магдалена не пакідалі Багародзіцу. Так цяжка бачыць, як жыццё і святасць хаваюць людзі ў халодны склеп, пакладзе на ўваход вялізны камень, як быццам Бога можна паўстрымаць, пакладзе на ўваход вялізны камень, як быццам Бога можна паўстрымаць.